Вітаю спадарства, з вами подкаст Вальнадуства, з вами я, Алексей, і са мной знову Францішак. Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Так, у нас, на жаль, за гэтыя 2 тыдні не так уж шмат цікавых навінаў было. Для мяне самая цікавая навіна гэта, што расейцы ўжо амаль знішчылі электрапастачанне ва ўкраіне, тобто у нас нават зараз лета, цёпла, але святла няма. І просто жудасна думаць, што будзе ўзімку. Таму да, трэба, не ведаю, трэба штосьці ў краіне еўразвязу разам прыдумаць, каб гэтую праблему вырашаць, таму што гэта будзе проста якась гуманітарная катастрофа, я думаю, ўзімку. Вось, у мяне была такая ідэя взять всем беларусам, скінуцца і на мяжы Украіны і Польшы пабудаваць электрастанцыю і прадаваць Украіне гэтую энергію. Ну гэта так, это жартоўная такая ідэя. Я думаю, што яе можна развіць, чтоб еўрапейцы пабудавалі там нейкія электрастанцыі, каб калі вось гэтыя пікі напругі у сетцы, то яны кампенсавалі. Ну я не ведаю, трэба з энергетыкамі размаўляць. Дарэчы, туркі, яны робяць такія караблі, то есть плывучыя электрастанцыі. І Расія штосьці не хоча іх атакаваць, таму што баіцца Турцыі. Так што, можа быць, і нам штосьці такое прыдумаць, ну і нам, еўрапейцам. Але цяжка гэта ўсё выглядае. А як пакуль што на это глядзяць, якія прагнозы на зіму? То бок, ці ёсць нейкі там ужо план ва ўрада, які яны агучвалі, ці не агучвалі, ці яны агучвалі, можа, што яны рыхтуюцца да такой халоднай зімы? А яны не агучваюць, ну, то яны кажуць, што мы рыхтуемся, но кажуць, што будзе цяжка, а канкрэтныя планы яны не кажуць, і гэта добра. Чаму гэта добра? Таму што ты скажаш, што мы там пабудуем новую электрастанцыю, расейцы ўжо такі так, а трэба гатаваць зброю, каб знішчыць гэтую электрастанцыю. Трэба, нужны патрэбныя новыя ідэі, тобто на лета, умоўна, там, не ведаю, каб зняць падаткі на там сонечныя панелі гэтыя, чтоб яны там сталі танней просто для людзей. Можа маленькія міні-электрастанцыі будаваць, гэта ўжо больш пра зіму. Тобто гэту праблему, ну, не думаю, што яна там на 100% вырашальная, але калі людзі зімой будуць сядзець там па 20 гадзін без святла, ну, гэта будзе цяжка, улічваючы, што тут не ва ўсіх гарадах ёсць цэнтральнае апаленне. Тобто у Львове, напрыклад, там большасць сядзіць на котлах і на всьому гэтаму, то электрычнасць тут вырашае. Ну, а як людзі да этого? Да цяжка. Што думаюць? Цяжка. Ведаеш, 2 гады таму, вось зімой, калі вымыкалі святло, то людзі такія, ай, мы там, нам пофіг, мы моцныя. А зараз неяк важка, все спрачаюцца, тарыфы зараз паднялі на электрапастачанне. Мне здаецца, гэта таксама можа быць і добра, што паднялі, таму што, ну, ёсць людзі, якія проста могуць павмыкаць там 200 кандзёраў, і можа быць гэты падвышаны тарыф з гэтым трохі зменшыць іх апетыты. Я не впэўнены. Таму што адносна Еўропу тут все адно гэта коштуе, нічога не коштуе гэтай электраэнергія. Тобто, яўна тут не рынкавая цана гэтага ўсяго, улічваючы, што тут разбомблены ТЭЦ, захоплена атамная электрастанцыя запорожская. Тобто цэны мусяць быць яшчэ больш. А ці людзі рыхтуюцца да таго, ці разглядаюць варыянт, што прыйдзецца там неяк дровамі тапіць зімой і там неяк падладкоўваюць свае дамы пад... Дровы не, людзі купляюць генератары, людзі купляюць батарэі вялікія, тыпу Экафлоу, якія дазваляюць там, в залежнасці ад аб'ёму, дазваляюць там гадзінамі ўсё ж такі штось там, халадзільнік каб працаваў, ці там яшчэ штось, інтэрнэт. Ну, тобто інтэрнэт-кампаніі, правайдеры, яны зрабілі, што і без святла у вас інтэрнэт працуе. Табе толькі роутер трэба запітаць і ўсё. Ну, тобто плюс-мінус хтосьці, там вырашае, але тут же пытанне яшчэ прадпрыемстваў, як, што прадпрыемствы не стаялі. Эканоміка Украіны так гэта
ну, эканомікай цяжка назваць, больш жыве за кошт таго, што дае Еўропа і Штаты. А калі знішчыць яшчэ і гэта, то потым проста будзе цяжка знову яе будаваць. І тут і пра Украіна зараз вырабляе даволі шмат зброі, што цікава. Ну, цікава, це зразумела вайна, але забаронен экспорт яе. І шмат хто з экспертаў кажа, што нам трэба дазволіць экспорт, таму што Украіна не заўсёды можа унутранага вырабніка шмат чаго замовіць, і было б класна, калі б не прастойвалі гэтыя вось там заводы, фабрыкі, каб замаўлялі там еўрапейцы, туркі, там, ну і розныя краіны, чтоб все ж таки рос гэта вырабніцтва расло. Ну і грошы гэта дае выглядзе падаткаў, але пакуль што такога рашэння няма. І можа быць, я разумею чаму, таму што вы дазволіце прадаваць зброю і ўсе пачнуць казаць: а вы там, у нас в краіне вайна, вы прадаеце за кардон. Ну, не разумеючы проста, як гэта працуе. Вось, на жаль, палітыкі яны мусяць глядзець на людзей, а людзі не заўсёды ўсё правільна разумеюць. Ну так. А вось з пункту гледжання таго, што это значыць для вайны, то бок да перад гэтым, нават перад гэтай праблемай не было падобна, што нейкі бок там неяк перамагае, але з іншага боку было адчуванне, што Расія ў гэтым плане можа вытрываць больш такой вось, не ведаю, стабільнасць, можна сказаць, у гэтым пытанні. А зараз гэта выглядае як даволі моцны удар па ўкраінскаму боку. Ці гэта можа быць патэнцыйна фатальным? Ну, каб здацца ў вайне, ведаеш, яшчэ на пачатку вайны, калі Расія там пачынала бамбіць па гэтай мірнай інфраструктуры, ну, пасля першых паразак, то ўсе казалі, што ёсць прыклады там Дрэздену, напрыклад, які саюзнікі бамбілі ў Другую светавую, сусветную, і казалі, што гэта робіць людзей толькі больш злымі. І яны гатовы там ісці ў войск, ваяваць да апошняга. Але мне здаецца, што у нашай інфармацыйнай эры гэта ўжо не так працуе. Тобто там 2 гады апошнія у всех быў высокі баявы дух, там вораг там штосьці знішчае, у вас няма электрапастачання, вам пофіг, вы змагаецесь. А вот зараз уже людзі пачынаюць это ўсё абмяркоўваць, па-першае, проста в інтэрнэце, і дзяліцца гэтым негатывам. Таксама пачынае расійская псошка накідваць у гэты бок, там боты пачынаюць пісаць, і людзі пачынаюць сябе накручваць. І таму незразумела зараз, мне здаецца, што зараз вот гэтыя удары яны даволі моцна б'юць па такому баявому духу людзей. Але насправді гэта ніяк не тычыцца вайсковых. Ну, тобто, насправді, неважна, які баявы дух у людзей. Это не так важна. Галоўнае, каб высокі баявы дух быў у вайсковых. І вось гэтыя удары, яны ніяк не чапаюць гэты баявы дух. Ясно. Я не думаю, што там украінцы, бо там ёсць там частка там недовольных украінцаў вельмі такія, якія кажуць, што вось вы не смаглі абараніць нашы ТЭЦ. Хаця абяцалі вкладаць гэта грошы, гэта просто нереальна насправді абараніць гэты ТЭЦ ад ракет. І я не думаю, што яны тут влаштуюць Майдан. Я думаю, ці, хто мог бы зрабіць Майдан, яны ўжо на фронте збольшага, ці там дапамагаюць фронту. Таму вось так. А Расія, жыхарам Расіі жывецца нармальна. Іх насправдзе вайна-то не вельмі і кранае. Яны там, можа там белгарадскія там бачаць вайну, там што там побач з ім ППОшкі знішчаюць, што ім бывае прилетае. Яны там трохі разумеюць. Але ты жывеш у Москве, фронт там за 400 кіламетраў ад цябе, амерыканцы забаранілі страляць у бок Москвы. Жыццё амаль там, я думаю, не змянілось. І тут што цікавага, я знайшоў на адном расійскім ресурсе, што
одному герою СВО отправили 180 тонн старых коўдр. Ну, не ведаю чаму. Можа это, не ведаю, памылка, можа гэта так забайцілі, можа просто праз яго там размяркоўваюцца гэтыя коўдры. Але тут цікава, што гэтыя 180 тонн гэта 20% ад всех грузаў, якія там за апошні год адправілі расейцы. Ну, тобто і там бачна графік ёсць, і ён расце, што вось кожны месяц расейцы ўсё больш і больш дапамагаюць фронту. Маё меркаванне, што расейцы просто больш і больш падтрымліваюць вайну. Тобто калі раней большасць была там, можа быць, не зацікаўлена просто там моя хата з краю, то зараз яны ўсё больш і больш дапамагаюць. І ну это фігова. Адзін мой сябар лічыць, што просто пачынаюць больш расейцаў мабілізоўваць, яны ўключаюцца ў гэты працэс, ім становіцца гэтая тэма цікава, таму што іх знаёмы ўжо на вайне, і яны пачынаюць дапамагаць тыпу сваім. Ну а як думаеш увогуле, калі вось я думаю так пра вайну, пра ўзятую сітуацыю, што як бы ніхто зараз не перамагае, так? Ведаеш, мне успамінаюцца, канешне, даволі недарэчная аналогія, але вось у Беларусі, калі былі гэтыя пратэсты 2020 году, пасля таго, ўжо пасля 2 тыдняў пратэстаў, калі Лукашенко вярнуў усё, што згубіў пасля першага тыдня, так, там і тэлебачанне сабе вярнуў, там і гэтыя ўгародні, там тое, што адбывалася, ўсё вярнулася. А далей яшчэ людзі выходзілі, і пэўны час было адчуванне, што перамога будзе, але ніхто не мог адказаць на пытанне, якім чынам яна можа адбыцца. Таму што як бы людзі выходзяць, а нічога не адбываецца. Так? І было просто адчуванне, ну, я зараз так думаю, што адчуванне, што перамога будзе, магло вынікаць просто з таго, што не было зразумела, а як гэта будзе задушана, улічваючы, што за першы тыдзень не атрымалася задушыць. І тут у мяне праскаківае трохі такая аналогія са стаўленнем да вайны, што як бы Расіі да цяперашняга часу не ўдалося захапіць Украіну, не ўдалося перамагчы. Але ці можам мы адказаць на пытанне, а што трэба, каб Украіна перамагла? Што павінна адбыцца і ці это ўвогуле можа адбыцца? Та насправдзе сцэнароў іх тысячы. Тобто гэта як ад класічнага Украіна ў якісь момант контратакуе, прабівае там фронт і захоплівае там Мелітополь, Маріуполь, і расійскае войска сыплецца. Там ёсць варыянты, што ў Расіі штосьці пачне валіцца. Ну, і мы бачылі, што такія варыянты ўжо амаль здзейсніліся, калі Прыгожин шоў на Маскву. Тобто ніхто не мог падумаць там за месяц да гэтага, што Прыгожин зараз будзе ваяваць супраць сваіх, збіваць свае самалёты, верталёты. І такіх варыянтаў шмат, і тут пытанне, хто першы здасся, я думаю, зараз. Ну, але калі рускіх это надта не тычыцца, это вайна, так? Іх это нічога не шапае, яны яе падтрымліваюць усё больш. Як бы на фронце ў іх нейкіх дадатковых праблем, якіх не было апошнія гады, не ўзнікае. Так? Ну да, ну іх перамог няма. Пры гэтым даволі, я б сказаў, што яны ваююць мясам зараз шмат. Тобто, калі пачыналась вайна, у рускіх было шмат танкаў, шмат артылеріі. Зараз гэта таксама, ну, немало, але мы ўсё часцей бачым, як яны штурмуюць пазіцыі на гольф-карах, на матацыклах, там хутка яны будуць уже на электрасамакатах гэта рабіць. То есть яны зараз, каб весці вайну, яны вытрачаюць усё менш там тэхналагічных якіхсь ресурсаў, усё больш просто людскога ресурсу. І ведаеш, рана ці позна ў будь-якой дзяржаве ну пачнуць задаваць пытанне, чаму мы так там менавіта ваюем, асабліва у цифровую такую эру. Ну это калі вось такі, ну можна ў такое, напрыклад, верыць, просто гэта не факт. З расейцамі ўвогуле все даволі. Ну пакуль што мы бачым адваротную тэндэнцыю, чым больш яны гэта ўключаюцца. Ну да, ну гэта і мы гэта кажам пра цывільных. Зноў ж, ну тут трэба заўсёды падзяляць цывільных і фронт. Тобто мы не ведаем, што іх адбываецца на фронте. Расія зрабіла даволі такі плотны заслон інфармацыйны.
і калі і да нас часцей далетаюць там відосы з украінскіх разведдронаў, як там расейцы стреляюцца, ну тобто там був відос, як у расейца было такое лёгкае параненне, ну зусім лёгкае, тобто ён мог там пайсці назад, ён просто взял застрэліўся. Чаму? Тобто вероятно, что просто им, например, не дозволяют повернуться. Им сказали штурмовать, все, ты там стоишь. Их там часто не забирают. Мы бачим видосы, як там чеченцы б'ють русских за то, что они там бухают, там не идут в атаку и что-то такое. И, ну, и проблема, что у нас просто это таки блэкбокс, и у нас нема гэтай поўнай картины. И гэтага малюнка няма просто ні ў каго, нават там у розвідак Украіны, Расіі. Тобто яны больш за нас ведаюць, але все адно не ўсю гэтую картину. І ну, просто да чаго ты вядзеш? Украіне толькі пачалі пастачаць, ну, плюс-мінус нармальную колькасць зброі. Тобто амерыканцы, ну, зараз стабільна адпраўляюць гэтыя пакеты дапамогі, еўрапейцы ўжо разагнались, французы, Макрон сказал, что он зараз даст миражи, это вынішчвачы французскага вырабніцтва. Ну, даволі такі стары, але яшчэ нармальна выстачыць Украіне. Ну, тобто, і выглядае, што Захад патроху разганяецца. Ну, а ў Расіі просто няма больш рэсурсаў, чым у них ёсць. Ну, у них ёсць Кітай, але там таксама не ўсё так проста. Ну, шмат хто думаў, што Кітай будзе просто, ну, дапамагаць як штаты Украіне, тобто просто вот вам зброя. А не, яны хочуць там і газ па нізкім коштам, па ўнутранарасійскім, і шмат, ну, іншых рэсурсаў. Тобто тут цікава, што будзе далі. І прадказаць гэта амаль нереальна, я думаю. Но тут яшчэ залежыць, тут все можа дзіўна перавярнуцца, калі выбары ў штатах адбудуцца. Ну так. А вот і знову ж, непрадказальныя выбары. У нас ёсць Трамп, які кажа, што я бы бомбіў Пекін і Москву, калі бы пры ім Расія ўторгнулась ва Украіну, Кітаю, Тайвань. Да, і, ну, незразумела, ці прагаласуюць зараз за Трампа, потому што, ну, ты скидываў навіну пра то, што яго асудзілі у судзе. Так. А за што там яго асудзілі? Карацей, ён там плаціў грошы нейкай былой парназорцы. Так, і ён рабіў гэта, ну, трохі мадыфікуючы, фальсіфікуючы свае фінансавыя дадзеныя. І вось за фальсіфікацыю гэтых фінансавых дадзеных там быў гэты доўгі працэс, Трамп казаў там палітычна матываваны і ўсё такое, ну, але ў выніку па ўсіх пунктах яго прызналі вінаватым. Тобто адносна не супер страшнае правапарушэнне. Ну, ведаеш, улічваючы тое, як амерыканцы пекуцца, каб у іх нідзе ніколі не было ніякага запісу, што дзесьці штосьці асуджанае, я не ведаю, чаму для іх это так важна. Ну, ладно, трохі разумею, але а тут гаворка пра чалавека, які хоча стаць прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Так? І калі амерыканцы пра гэта настолькі пякуцца, каб там штосьці там был нідзе ніякага запісу не атрымаць, то можа для іх важна, каб прэзідэнт не меў нічога такога, не меў ніякіх судзімасцяў і так далей. Ну і паглядзім зараз, наколькі для іх это важна, наколькі па Трампу это стукне. Да, зараз я бачу шмат мемаў, што выбары паміж паміраючым дзедам і дзедам злачынцам в Штатах будуць. Таму што, ну, я гляжу на Байдена, і ён ужо ж не ўдупляе ўвогуле, што адбываецца вакол. Ён штосьці стаіць там, паварачваецца, бачыць якіх-то там людзей, якіх побач няма, там праходзяць, там на гэтым высадка в Нормандии, вот гэта была 80-х гадавін на высадкі ў Нормандии некалькі дзён таму. І ось прыехал там Макрон, там Зеленскі, там шмат розных прэзідэнтаў, яны там размаўляюць з ветэранамі, там штосьці падходзяць да іх, там рукі жмуць, абнімаюцца. Трамп просто нікаго не бачыць, просто по гэтаму дывану чырвонаму просто вперед пашоў, такі як робот, і все. Это дзіўна. Не, ну так у яго і самого пачатку яго на тэрміна было нешта такое.
дзіўная. Ну, блин, ему 81 год. Это... Я не ведаю, можа быць, нават калі ён абярэцца, ён можа не дажыць до конца свайго срока. Это цалкам верагодна. Я стаміўся, я ухожу. Но. Да блин, чаму дзед не хоча просто адпачыць уже на пенсію? Ёсць грошы, я можа кніжкі пісаць. Мне больш цікава, чаму дэмакратычная партыя не мела альтэрнатывы Байдену. Ну, то бок, это ніякі кандыдат, абсалютна ніякі. Трамп, зразумела, чаму выйграў, і ў яго было, прынамсі, две альтэрнатывы, так, якія маглі б, калі б у Трампа не быў такі агромны рэйтынг, як у самого сабе, якія цалкам маглі б стаць кандыдатамі і можа нават і выйграць гэтыя выбары. Але... Чаму Байден? Ну абсалютна незразумела. Выглядае ён супер слаба, але і Трамп штосьці там. Ну, карацей, паглядзім. Выглядае як цырк, але цырк, у якому клоун будзе потым управляць усім светам, по факту. Што Штаты все ж таки адзін з такіх самых важных гульцоў гэтай палітычнай движухі сусветнай. Як думаеш, калі б вайна адбылася, сапраўды пачалася пры Трампе? Наколькі это падрознівалася адказ штатаў? А ведаеш, я думаю, што рэспубліканцы насправді, калі ім паставіць такія дакладныя мэты вайны, тобто не як зараз, што што зараз для Украіны перамога, напрыклад. Ну, незразумела. Тобто, або гэта просто выхад там на мяжы там 14-го году, 91-го, там, ці з павяртаннем Крыма, не з павяртаннем, ці просто гэта эфектыўная абарона і збярэжанне дзяржаўнасці сваёй. Незразумела, што перамога. Я думаю, рэспубліканцы таксама гэта не вельмі ты разумеюць, таму калі б ім паставілі, што вось нам трэба, ну, я просто уже тут цытую аднаго блогера, які шарыць за штаты і выбары, які сам в штатах жыве, калі сказаць рэспубліканцам, дайце нам 1000 атакамсов і мы знішчым, ну, мы пераможам у гэтай вайне, мы там сажом там Москву, напрыклад, то яны б далі. А так, ну, адбываецца просто якась вайна, у якой Украіне даюць толькі зброі столькі, каб яна могла абараняцца, і не больш за тое. І таму вайна зараз выглядае, што можа ісці без конца. Вось, і я думаю, што можа быць, калі б Трамп прыйшоў да ўлады, ён быў больш... Ён бы менш ссаўся ў адрозненне ад дзядулі Байдена. А можа і не, а можа бы ён зліў Украіну. Вот ён такі чалавек, з якім незразумела. І нават расейцы яны не ведаюць. Яны то кажуць, ура, Трамп прыйдзе, мы пераможам, то Трамп кажа, што я б спаліў Москву. Наполеон, як Наполеон у свой час. Ну, незразумела. Ну, я не думаю, што ён реально б заатакаваў Москву. Ну, фігуральна там. Але фактычна, я думаю, што рэспонс ад рэспубліканцаў быў бы мацнейшы. І тое, што зараз рэспубліканцы шмат граюць на такіх трохі умеркавана прарасейскіх настроях, звязана просто з тым, што вайна пачалася пры дэмакратах. Ім трэба ім штось супрацьпадставіць палітычна. Взяць, каб за іх прагаласавалі тыя, хто не згодныя з дэмакратамі ў гэтым пытанні. Ну да, но это яшчэ і не большасць рэспубліканцаў. Все ж таки, ну, это асобная там коаліцыя. І, ну, так большасць рэспубліканцаў вырашаюць свае ўнутраныя палітычныя праблемы, там як вот былі гэтыя скандалы з міграцыяй, яны вырашалі просто іх за конт дапамогі Украіне. Ну так. Ну паглядзім, як там будзе на гэтых выбарах. Вось, калі б ты зараз сказаў, як на твой погляд, хто пераможа? Я не ведаю. Ну, незразумела. Спачатку здавалось, што у Трампа быў больш высокі рэйтынг, потым у Байдена ён стаў. Я думаю, ўсё яшчэ можа павярнуцца. Ну, карацей, як заўсёды, ідуць наздря ў наздрю. І гэта цікава, таму цікава глядзець за амерыканскімі выбарамі. І тут я нават не ведаю, за каго балець. Ну, незразумела, на каго ставіць. Ну, так, Амерыка яшчэ ўсіх нас здзівіць, што б там не адбылося. Спадзяюся.
Да, пачнецца вайна Техаса з іншай часткай Амерыкі. Вось гэта было б дзіўна. Ну. Так, ну я думаю, з гэтай тэмы мы плюс-мінус скончылі. А у нас ты не так шмат навінаў засталося. Так. Ну, есть даволі важная навіна, што там мы ведаем, што Путін і Лукашенко, яны забіваюць украінцаў, яны сваіх грамадзян забіваюць, но зараз Лукашенко забіў грамадзяніна Польшы. І, ну, гэта ён зрабіў не сваімі ўласнымі рукамі, зразумела, ён адправіў гэтых мігрантаў, якіх гоняць спецпрызначэнцы беларускія на бітву з польскімі пагранцамі. І як рэагуе, ну, просто ладно, можа не все ведаюць гэтую історыю. Зараз ёсць сутычкі на мяжы Польшы і Беларусі. Мігрантаў гоняць там АМАП ці там спецназ нейкі на сцяну, якую пабудавалі палякі, а палякі абараняюць там са шчытамі, там з газам, з усім гэтым, пакуль без вагнепальнай зброі. І вось адзін з гэтых мігрантаў, які намагаецца стаць мігрантам, зрабіў сябе кап'ё, кінуў яго у паляка вайсковага і забіў яго па выніку. І мне цікава, як зрэагавала Польша. Што там Польша... Насамрэч не так шмат пра гэта кажуць, як магло б здавацца. То бок тут зараз ідуць перадвыбарная кампанія ў Еўрапарламент. Зразумела, кожны там на свой бок хоча там гэтую гісторыю скарыстаць, што там мінулы ўрад не занадта падрыхтаваўся, новы ўрад не можа справіцца з сітуацыяй там і ўсё такое. Ну, у Польшы раней была трохі дэбата наконт таго, што за тымі мігрантамі рабіць, і былі людзі, якія казалі, што іх трэба пускаць. Вось, але яны былі ў меншасці. Ну і зараз у іх трохі пазіцыя падкасілася праз гэта ўсё. Але насамрэч гэта не стала настолькі вялікай падзеяй, як магло быць. Это не стала нейкай там тэмай гарачых абмеркаванняў сярод палякаў ці што-небудзь такое. Як бы было зразумела, што штосьці такое можа адбыцца. Ну, гэта дзіўна. Дзіўна, што на вашага вайсковага напалі і вам как бы збольшага пофіг. А вось сам, як ты думаеш, ці трэба было палякам з самага пачатку пускаць гэтых вось мігрантаў, якіх гнаў Лукашенко? Таму што даволі відавочна, што ён гэта робіць, ну, просто каб насаліць Польшы. І калі адкрыць гэтую мяжу, то ён будзе ўсё больш і больш і больш просто падманваць людзей. Яны ж як кажуць, там у гэтых всех краінах бліжэйшага ўсходу кажуць, што вось тут пускаюць праз Польшу, можна заехаць у Еўразвяз, вы просто ляціце там у Маскву, з Масквы едзеце ў Мінск, вас на аўтобусах давозяць да мяжы, вы пераходзіце сабе спакойна. Ну, гэта неправда. Людзі прыязджаюць просто на мяжу, ім кажуць, все, штурмуйце, яны не разумеюць, што гэта азначае, все, іх просто палкамі б'юць і кажуць, штурмуйце вось мяжу. І, ну, ці трэба, на твою думку, было палякам з самага пачатку пачаць пускаць гэтых людзей? Ну, гэта не зусім рашэнне Польшы унутранае. Так, это ўсё ж такі мяжа Еўразвяза. І ў Польшы ёсць свае абавязкі наконт міграцыйнай палітыкі. Хаця, улічваючы, колькі людзей там праз Сяродземнае море трапляе у Еўропу, я не думаю, што это была б надта вялікая змена. Увогуле, конечно, ідэальным было развязанне, каб рашэнне, каб не было праблемы ўехаць і пачаць працаваць у Еўразвязе. Так што ты просто прыязджаеш і пачынаеш працаваць, не трэба ніякія дазволы, ніякія візы, нічога такога. Ты не можаш спадзявацца ні на якую сацыялку пасля прыезда, ні на што такое, просто прыязджаеш і пачынаеш працаваць. І у Польшы ёсць дэмаграфічная праблема.
так і гэтую дэмаграфічную праблему часта прыводзяць тым палякам, якія незадаволеныя тым, колькі украінцаў у Польшчы. Кажуць, без гэтых украінцаў у нас зусім эканоміка б спала. Вось, а праблема трохі выкліканая самой дзяржавай, самім узятым імкненнем абараніць усё, як там было 15 год назад, якое было этнічна насельніцтва, такое павінна быць там нібыта і зараз, што вось там раней ты выйшоў па вуліцы, усе размаўлялі па-польску, а зараз ты ідзеш па вуліцы і чуеш там украінскую раз на нейкі час, ці што-небудзь такое, а тут яшчэ з'явяцца людзі з іншым колерам скуры, і з чым-небудзь такім, і з іншым веравызнаннем, не хрысціянскім. Ось. І нібыта гэта само па сабе стварае праблему. Я не кажу, што это не стварае праблему, стварае, але не само па сабе. Стварае з-за таго, што гэтыя людзі альбо садзяцца на сацыялку, альбо пачынаюць займацца злачыннасцю, таму што проста зроблена ўсё, каб ім было складана весці нармальнае жыццё. Так, цікава, гэта зроблена наўмысна, ці... Это зроблена за выключна з палітычнага пункту гледжання, каб нібыта абараніць карэннае насельніцтва, што-небудзь такое. Што мігрант прыедзе, забярэ ў цябе працу, і шмат людзей думаюць у такім ключе, што вось прыедуць там іншыя людзі, і яны будуць там канкураваць з намі за нашы рэсурсы, там не ведаю, за нашу краіну. Дарэчы, нам это будзе горш. Дарэчы, для Польши гэта не такая ж вялікая праблема, у вас там 40 мільёнаў, і сколькі трэба завесці людзей, чтоб іх не пераварыць, не асіміляваць, это там таксама мільёны, я думаю. А вось пытанне з маленькімі краінамі, напрыклад, Літвой. Літва, все больш і больш скептычна ставіцца да беларусаў у першую чаргу. З расейцамі там увогуле зразумела. А вось все горш і горш ставіцца да беларусаў. І шмат хто кажа, што яны баяцца за сваю ідэнтычнасць у першую чаргу. Таму што калі у Вільнюс прыязджае там 200 000 беларусаў, то это уже амаль палова Вільнюса, гэта беларусы атрымліваюцца. Яны пачынаюць размаўляць там па-расейску, давайте будзем глядзець праўдзе ў вочы. І Літва павяртаецца там да 90-х амаль. Калі там было шмат расейцаў, шмат іназемцаў, якія размаўлялі па-расейску. Як ты думаеш, ці мае вось такая маленькая дзяржава маральнае права зачыняць свае межы ад людзей, якія проста хочуць пераехаць жыць у іх? Не, конечно, не мае. Конечно, не мае. Это не павінна быць іх рашэнне. Ось. Тут ёсць такое, што нейкая там культурная асаблівасць, культурная там ідэнтычнасць краіны можа з'яўляцца каштоўнасцю, але это не прычына для гвалту. Так? А калі ты кагосьці не пускаеш на тэрыторыю там на уласнасць іншага чалавека, Таму што тыя людзі, которые прыязджаюць, яны ж дзесьці жывуць, яны жывуць альбо там яны штосьці здымаюць у літоўцаў, альбо яны штосьці купляюць у літоўцаў, альбо яны і потым яшчэ і ходзяць на працу кудысьці там на нейкія прадпрыемствы і так далей. І вось ты кажаш уласніку этой кватэры, які там хоча здаць альбо прадаць, уласніку это прадпрыемства, які хоча там, каб беларус там працаваў, альбо кажаш самому там уласніку нейкай там іншай нерухомасці, якую беларус хоча там, напрыклад, зняць там для свайго бізнесу ці штосьці такое, што вось вы не можаце, таму што гэта тому што яны там размаўляюць на іншай мове, што за херня. Натуральна, што з часам нацыянальныя дзяржавы ў тым выглядзе, у якіх мы маем, будуць іншымі. Гэта таксама, як яны былі іншымі 100 гадоў назад, і тым больш, калі яшчэ даўней. І гэта імкненне захаваць усё вось як яно ёсць, і рамантызаваць тое, як яно было. Это ні да чога добрага не прывядзе.
Ну а вось все ж поступіцца палякам і прапусціць гэтых людзей, і ім будуць все больш і больш такіх людзей адпраўляць. І, Ну, па-першае, калі у вот Польшы самі яны не палякі- асядуць. У Польшы яны не асядуць. Яны на мэту ставяць якую-небудзь Германію, яны на мэту ставяць там нейкія там іншыя тэрыторыі. І, дарэчы, шмат у чым менавіта таму, што палякі да іх не будуць добра ставіцца. А вось як ставіцца да людзей, гэта ўжо асабісты выбар чалавека. То бок дзяржава не можа ўзяць і забараніць людзям перасякаць там мяжу, але яна не можа ўзяць і забараніць людзям дрэнна ставіцца да мігрантаў. Тут ужо пакуль гэта не пераходзіць у гвалтоўныя дзеянні, тут ужо выбар кожнага чалавека. І палякі шмат якія нават да мігрантаў з Украіны ставяцца непрыязна. А што ўжо казаць пра мігрантаў зусім іншай культуры. І гэта з'яўляецца адной з прычынай выбара там іншай краіны. Хаця, канешне, ёсць нашмат больш важкія прычыны, як, напрыклад, там розныя там сацыяльныя гаранты, большыя заробкі і увогуле багацейшыя людзі. Ну ладно, а Польша Польшай. Ну вось ты кажаш, што ну по-добраму та краіна мусіць пускаць тых, хто хоча ў яе заехаць. Так. Ну а калі, напрыклад, у краіне вайна, зараз Украіна воюе з Расіяй і хоча расеец зайсці на яе тэрыторыю, ці мае права Украіна не пусціць расейца на сваю тэрыторыю? Я не кажу зараз пра зялёных чалавечкаў, я кажу вось просто там з Польшы хоча рускі заехаць там, не ведаю, жыць у Кіеве. Ці мае права? Гэта зразумелае рашэнне. І тут мы кажам пра такое так званае меншае зло, хаця маральнае права, конечно, ўсё роўна не мае. Просто гэта момант, калі дзяржава паступаецца этой маралью дзеля таго, каб павысіць сваю бяспеку. Так. Маральнае права тут нема. Ну, а дзе та мяжа, калі можна паступацца маральнымі прынцыпамі нейкімі, а калі не можна? Тобто, яе няма. Гэта, ведаеш, ёсць шмат такіх вось як бы этычных дылемаў, так самая вядомая гэта дылема ваганеткі, так, ці што-небудзь такое. І па сутнасці ці можаш ты парушыць правы невіннага чалавека, каб зрабіць іншым людзям лепш. Так. Вось ёсць такое, уяві сабе, што ты там супрацоўнік концлагера. Так. І ты можаш пайсці там і звольніцца са сваёй працы ці штосьці такое, хутчэй за ўсё цябе заб'юць у выніку. Так? Ты можаш выконваць сваю працу, а уявім сабе, што это яшчэ лагер смерці, так, дзе ты знішчаеш людзей. Так. І ты можаш ісці і знішчаць гэтых людзей, але ты можаш знішчаць там менш людзей, чым іншыя супрацоўнікі концлагера. І ты разумееш, што калі ты звольнішся там з этой працы, ну, неважна, што з тобой будзе, там, ці памрэш, ці не памрэш, то на твоё месца прыйдзе іншы супрацоўнік, які будзе знішчаць больш людзей. Вось. І па сутнасці можна сказаць, што тое, што ты застаешся там працаваць і знішчаеш гэтых невінных людзей, з'яўляецца як бы меншым злом. Так? Але ці это значыць, што ты невінны? Ну не, ты ўсё роўна знішчаеш невінных людзей. Но ты вось прыводзіш прыклады ўсё ж такі з прыватнага жыцця, калі гэта вырашае адзін чалавек. А ў нас тут ёсць дзяржаўная машына гвалту, якая кажа, што вось мы не пускаем расейцаў. І там я упэўнены, што 90% украінцаў кажуць правільна. Ну, яны там могуць быць там агентамі, там кем заўгодна. І ну і вот ты нават кажаш, што ну там моўна вайна ўсё ж такі можа быць гэта меншае зло. А зараз палякі кажуць, мы не пускаем гэтых мігрантаў, таму што калі мы іх пусцім, будуць яшчэ больш адсылаць. Таму вот не пускаць гэта меншае зло. Хаця яны там літаральна паміралі зімой на мяжы. І вось тут уже ну і такая дылема, што або увогуле мы не робім зла, або мы просто ўжо дазваляем заўсёды рабіць гэта меншае зло, і тады штось лібертарыянства ўжо перастае просто як этычная мадэль працаваць. Конечно, ну так вось, вяртаючыся да таго прыклада, які я казаў пра концлагер, то бок таго чалавека, які застаецца і пачынае там забіваць далей тых людзей, але забіваць іх, напрыклад, у меншай колькасці, такім чынам камусьці жыццё ратаваць, яго можна нават назваць героем.
але ён усё роўна павінен адказваць за свае злачынствы, што это ўсё роўна злачынства. І не пускаць, то есть, ужываць гвалт супраць людзей за іх на паходжанне, это ўсё роўна застаецца злачынствам. І ці ўжыць злачынства ў той ці ў іншай сітуацыі, гэта ўжо выбар чалавека, так, альбо арганізацыі, так, але калі это злачынства адбываецца, за яго ўсё роўна у ідэале павінна быць адказнасць. Так, то бок... А ці робяць памежнікі ў Польшы зараз якісь злачынства? Таму што па сутнасці так, па сутнасці так, людзі ідуць, а яны іх супраць іх ужываюць гвалт, так? Но гэтыя людзі, па-перша, самі не, калі яны абараняюцца, калі там ўсё выпадку, калі там мігранткі збіраецца, там, не ведаю, замахіваецца, каб скінуць капёй, у гэты момант яго застрэліваюць, то той, хто яго застрэліў, ён як бы абараніўся. Так. Конечно, тут кожны выпадак трэба паасобку разглядаць. Тут такое агульнае рашэнне, тут цяжка прывесці. Рабіць не будзе, таму... А можа і не мае сэнсу. Ведаеш, можа і не мае сэнсу. Так, я пра гэта і кажу. Это рабіць. Карацей, такая сітуацыя цяжкая. Все забываюць, што самае кончанае ў гэтай сітуацыі гэта Лукашенко, які аддаў наказ проста так рабіць. Так. Але ўвогуле, калі б у свеце было дазволена свабоднае перамяшчэнне людзей, дзе заўгодна вось едзеш там і жывеш, так, акрамя ў сітуацыі, калі цябе ўласнік не пускае, то свет быў бы нашмат лепшым. Дыктатуры проста б не вытрымалі. А чаму б не вытрымалі? Калі ва ўсём свеце так можна, а ў дыктатуре не можна, гэта ж ідэальна для дыктатуры. Тобто, напрыклад, Лукашенко і Путін, яны супер правільна зрабілі, калі далі проста пару выйсці за мяжу. Тобто, людзям, які былі супраць, даў ім выехаць, выехала там сотні тысяч, але, Беларусі, там, у Расіі няма зараз каму супрацьстаяць гэтай машыне. І калі у тебя есть выбор індывідуальна там сесці ў турму, хутчэй за ўсё, тобто не 100%, вялікі шанс сесці ў турму ці з'ехаць, то большасць абірае проста з'ехаць. А калі б былі зачынены мяжы і быў выбор або ў турму, або мы ўсё ж таки перамагаем, то можа быць штось і змянілася. Я думаю, што ўсё ж таки калі прыняць, што ва ўсём свеце адкрытыя мяжы, а дыктатура ты іх закрое свой, там можа закрыць, абы не закрываць, то дыктатура бы выжывала лепш, чым калі там хтосьці не мог выехаць. Можа і так. Такі варыянт. Можа і так, сапраўды. Але для тых людзей, якія могуць адтуль выехаць, это адназначна было б лепш. І для тых людзей, которые іх прымаюць, насамрэч таксама. Так, может быть. Так, окей, супер. Што у нас яшчэ з цікавых навінаў? Ты пра Мілея пісаў, але... Там у яго это нічога толкам не адбылося. То бок у яго новы там шеф of staff, там Гильермо Франкос. І ён там пакуль Мілей там ездзіў па ўсім гэтым Гішпаніям і так далей, ён там дамаўляўся за пазіцыяй, там нібыта дамовіўся, а потым у выніку не дамовіўся. І ўсё яшчэ гаворка пра тое, каб правесці это агромны пакет рэформаў Мілея. Ён яшчэ больш знізіўся, зменшыўся. Там былі там дамовы наконт кампрамісаў, што некаторыя там рэчы не прыватызуем, напрыклад. Але ў выніку ўсё яшчэ не праходзіць. Так. І таму вынікі працы Мілея вельмі шмат у вялікай ступені пад ударам. З-за таго, што не можа дамовіцца з апазіцыяй, з-за таго, што апазіцыя проста блакуе ягоныя рэформы. Вось у Беларусі ж таксама будзе, не думаеш, што вось да ўлады прыйдзе лібертарыянская партыя Беларусі, а ўсе іншыя будуць ставіць палкі ў калёса і
будзе вельмі цяжка. Все ж таки, каб нейкія такія радыкальныя ідеі, ну, лібертарыянства — это адносна радыкальная ідэя. Каб іх прымяняць реально, вам патрэбна, ну, супер вялікая падтрымка народу. Тобто прям, чтоб там 2/3 людзей падтрымлівала лібертарыянскі курс. А гэтага відавочна не будзе. Ты вот паглядзі на самы клёвы лібертарыянскі падкаст Беларусі. Не так уж шмат ён праглядаў і набірае. Ну, больш, чым я думаў, але менш, чым патрэбна для того, каб там інфармацыйна падтрымліваць беларускую лібертарыянскую партыю. Так ці ёсць у нас увогуле шансы, ці можа лепш лібертарыянцаў пачаць сябе называць там моўнымі класічнымі лібераламі і ў кааліцыі з гэтымі, ну, там, назваць сябе ліберальнай партыяй і просто, ну, все адно ты будзеш ісці ў бок лібертарыянства, але вось по такому больш разумеламу для большасці шляху. Ну, беларуская лібертарыянская партыя ніяк не называецца, бо яна не існуе. Так, і можна сказаць таксама пра ўвесь шырока зразумелы нейкі лібертарыянскі ліберальны рух. Ён ніяк не называецца, яго проста няма. Ёсць асобныя разрозненыя лібертарыянцы, якія дзейнічаюць у розных арганізацыях. І я нават не ўпэўнены, што мае сэнс неяк аб'ядноўвацца. Можа і мае. Ствараць партыю? Ну, па партыю не партыю, партыю не партыю, хаця б нейкі больш-менш лібертарыянскі цэнтр, не ведаю, ці ліберальны, які прасоўваў гэтай ідэі больш цэнтралізавана. Я не ўпэўнены. Якую, ну, з іншага боку, каб увогуле хоць нейкія такія ось ліберальныя лібертарыянскія ідэі мелі хаця б шанс, хаця б мець хоць нейкае прадстаўніцтва ў нейкім беларускім парламенце будучыні, трэба рабіць нашмат больш, чым робіцца зараз. Але людзей. Так, але што менавіта рабіць, это вялікае пытанне. Нашы слухачы, калі у вас ёсць ідэі, то былі б рады выслухаць. Порог уваходу даволі высокі, я б сказаў, у лібертарыянства. Тут не можна сказаць, тыпу, та мы вам зробім всех роўнымі. І, ну, мы пра гэта размаўлялі з Данілам Лаўрэцкім. Калі вам цікава паглядзець відос, там будзе здесь зверху спасылка. І вось нам трэба ствараць больш простыя лозунгі, больш штосьці зразумела. Але хто? Давайте, стварайце. У нас кожны лібертарыянец гэта прачытаў Мізеса Роберда. У мяне ёсць класны лозунг. Зямлю народу. Зямлю сялянам. Зямлю сялянам. І гэта сапраўды тое, што трэба зрабіць. Это правда. Это ж адзін з першых пунктаў. No, зямлю сялянам. Прычым увогуле ідэальна было б, але я не ведаю, наколькі это рэалізуема. Просто ідэальна было б рэальна вярнуць людзям землі, якія ў іх забралі камуністы падчас калектывізацыі. Это Unreal. Паглядзе, ну, прайшло колькі 100 год, так? Паглядзець за 100 год, ці можа, калі ты, напрыклад, ну так, з галавы беру. Вось, напрыклад, у цябе ёсць 2 гады, на працягу якіх, калі гэта зямля ўсё яшчэ знаходзіцца ў дзяржаўных руках, ці што-небудзь такое, калі ты зможаш дакументальна даказаць, што ты з'яўляешься нашчадкам этого чалавека, у кого забралі эту зямлю, ты атрымліваеш эту зямлю. Даволі шмат людзей можа даказаць это дакументальна, якія маюць там цікавіцца нейкай сваёй гісторыі, лазяць у нейкія архівы, якія маюць нейкія дакументы, што хтосьці дзесьці зямлёй валодаў. Так, а якое яны права меюць на гэтую зямлю, калі, напрыклад, ну, не факт, што гэтыя людзі б хацелі перадаваць сваім Ну, гэта пытанне наследавання, і не кожных, калі адбываецца наследаванне, то не кожны, як бы, піша нейкае апошнюю там волю, каму перадаць зямлю, і ёсць дэфолтныя механізмы, якія пры гэтым дзейнічаюць. Так, і на іх можна засноўвацца і такім чынам па сутнасці вяртаць награбленае. Награбленыя не намі, конечно, награбленыя калісьці камуністамі. Ну, ось, але
думку не падтрымліваю. Я думаю, што камунізм уже сцёр там все гэтыя правы ўласнасці. Это як зараз... Да калі ён сцёр, то гэта і не атрымаецца зрабіць просто. Ну. А Я пытанне, калі атрымаецца, то... Лепш уже просто знову начаць прыватызацыю знову, просто з нуля. Казаць, што вось ёсць механізм, як можна набыць там ці перараспрадзяліць паміж людзьмі зямлю, і давайте ім яго выкарыстоўваць. Можа і так, але з этычнага пункту гледжання вяртанне награблена — это правільная рэч, якую трэба зрабіць. Это вельмі лібертарыянская рэч. Вось. І мне здаецца, яна даволі папулістычная. А чаму тады пачынаць з камунізму? Ну, тобто, чаму пачынаць там пачатку 20-го стагоддзя? Можна пайці там раней, што у какого-то там шляхціча забралі яго зямлю з яго сялянамі, то можа ён мае права на гэтую землю. А шляхта гамстэдзіла даволі так нармальна зямлю, тому што яны там захоплівалі, а потым абаранялі. І тобто можа у іх таксама ёсць правы, а можа там гэта шляхта таксама не ўласнікі, можа трэба павярнуцца там у Кіевскую Русь і паглядзець там які тады былі князі. Калі мы кажам пра тэорыю, так, калі мы кажам пра тэорыю, то ўвогуле так. Як бы да якой ступені ты можаш даказаць, што вось гэта вось паўнапраўны ўласнік, да той ступені яно і вяртаецца. Іншая справа, з чым далей ты ідзеш назад, тым цяжэй это даказаць. Так, але калі які-небудзь нясвійскі замак аддасца радзівілам, то гэта будзе мець сэнс. А ты разумееш, як радзівілы, там умоўна вся шляхта атрымалі гэты землю. Яны прыйшлі з войскам, всех там адпіздзілі і сказалі, гэта наша земля. То есть яны нелегітымна там все атрымлівалі гэтую землю. Это так. Тобто, я не думаю, што так можна. Але у сялян, наколькі я разумею, быў вельмі нават гамстэд. Не засеянае поле засеяць. Я думаю, што не зусім. Все ж таки там залежала ад того, у кого ты там жыў там. Тут трэба, конечно, нам пазваць гісторыка. Я думаю, это супер цікавая тэма, дазнацца, як адбывалася вообще вот это падзяленне зямлі паміж людзьмі вот на наших землях менавіта там да камуністычнай гэтай рэвалюцыі. Калі наши слухачы ведаюць таких гісторыкаў, які шараць менавіта ў гэтай тэме, было б класна з ім паразмаўляць на адным з наших выпускаў. Вось так. Супер ідэя, клёва ты прыдумаў. Але я думаю, што мы ўжо ўсё скончылі. У нас там тэм ужо не засталося. Я думаю, што мы тут на 20 хвілін збіраемся. Насправді ўжо амаль гадзіна прайшла. Таму можаш завяршальнае слова сказаць, калі яно ёсць. Так, усім дзякуй за праслухоўванне. Слухайце нас, пішыце каменты, чытайце кнігі, і Беларусь будзе вольнай. Та жыве вечна. Я спадзяюся, што вы больш будете ставіць лайкаў, падпісак і ўсё гэтага цікавага, класнага рабіць. Гэта нам насправді дапамагае. Калі вам штосьці цікава, напрыклад, можа быць, мы з Францішкам маглі б стварыць там спісак кніг для лібертарыянцаў, можа якусь іншую інфу, якой вам не хапае. Мы тут, дарэчы, я думаю, пра гэта можна ўжо казаць. Мы намагаемся закалабіцца з аднім з лібертарыянскіх каналаў. І я думаю, што калі мы зараз дамовімся, то вот под гэтым відэо ўжо будзе спасылка на яго, і мы будзем на ём штосьці пісаць, з вами размаўляць, калі вам цікава. Таму, зможаце там за намі сачыць. Все, да пабачання. Яшчэ праз 2 тыдні дакладна будзе наступны выпуск. Всем пока.